Усім прывітанне! Сёння мы з вами правядзем цэлы дзень у Польшчы ў мой законны выхад. Прыемнага прагляду! Зараз 9 гадзін раніцы, я ўжо пакушала, займалася сваёй любімай йогай і зараз буду пачынаць рабіць урокі, значыцца, гатовіцца да кантрольнай, якая ў нас будзе ў сераду. Распавяду, што мне ўвогуле трэба будзе зрабіць. Я вучуся ў ліцэі, вось такая у мяне кніжка. Кантрольная будзе па антыку, па цэлай эпохе. І для таго, каб напісаць яе на добры працэнт, мне трэба паўтарыць увесь матэрыял, а гэта 130, трошачкі меншая старона. Учора я ўжо прачытала 72, а сёння буду дачытваць, што мне там засталося. Справа ў тым, што я хачу зрабіць яшчэ і дадатковае заданне, то бок, па-першае, прайціся па заданню ў кніжцы, а па-другае, ўвогуле зрабіць дадатковае заданне ў інтэрнэце і потым яшчэ паглядзець прыкладовыя кантрольныя, якія могуць быць так направды. Вось. Тому зараз заплятуся і буду пачынаць. Потым я зразумела, што больш не магу сядзець на канапе і вырашыла скарыстацца старым добрым метадам, які збоку выглядае вельмі смешна. Ну што, я нарэшце прачытала, зрабіла ўсе заданні ў кніжцы. Хачу зрабіць заданне ў інтэрнэце, а таксама, як я ўжо казала, паглядзець адну з кантрольных. Урокі урокамі, а абед заўсёды па раскладзе. Сёння будзе ўчорашні шашлык, пюрэ і шпінат з памідорамі чэры. А што сёння абедалі вы? Напішыце ў каментарах. Памідорамі мшэлі. Ой, Сея, привіт! Сидеть. Мышка. Кошка. Молоко. Можно кушать? Я воображение концентрую, все. Ай, списываем. Социализация. Руховая. Что? Мне кажется, да. Развиваю уметь. Прекрасно. Рисую еще стратегии. Сидим, выбираем. Осталось только 10 хвилин. Психология разводит. Что за нервный? С моей помощью Божией мы набрали 87%. О, Боже! Дякую bardzo. О, глядите. Яшчэ у меня новый шкаф, і таксама я памалявала сама памалявала сцены. Одну. Другая уже была памалёваная строителями, якія рабілі нам тут ремонт. Вось такія справы, якія тычацца жыцця ў новым доме. Мама з Шэлі пайшлі пагуляць, а я зараз буду праціраць пыль і мыць стекла, шкло. Бярем трапку і средства, уключаем святло і пачинаем. Лестница. Оп. И протираем. И с другой стороны так само треба. О боже, еще одно шкло. Пыль треба протирать ува ўсім доме. И мой покой не исключение з правил, тому протираем пыль у маім покоі. Гэта, конечно, не ўсё, таму я вярнуся да вас, калі ўсё зраблю. Яшчэ хто не ведаў, я таксама займаюся з мамай Невецкім. Мне яна задала трошкі заданняў. Так, ну што, открываем файл. Дарэчы, на гэта прошу не зврацаць увагі. Ага, вось гэты дакумент. Я думаю, у вас уже ўзнікла пытанне, чаму я лежу на полу і раблю урокі, калі ў мяне ёсць стол. Таму што за сталом у мяне вельмі часта баліць спіна альбо шыя, і каб падтрымліваць сваю асанку і каб следзіць за сваім здароўем, я
пишу на полу, я не перагружаю свой позвоночник. Добра, гэтыя 2 задания я зрабіла, але мне таксама трэба вывучыць вершык. І, дарэчы, не ведаю чаму, але класіка мне запамінаецца найлепей за ўсё. Той самы Гёте просто ў памяць улятае і не вылятае. Вось гэты вершык. Die Ernte ist reif, der Wind pfeift. Осень просто надыходзіць, таксама моя собака. Ой, шэль. Мамскія справы яны такія. Мне трэба памыць ванную. Потому что погодите, что деется пасля мыцця собаки ў ванной. Вот. И раковину так само. На сёння справы скончыліся, так што я пайду глядзець з мамай фільм. Ставьте падабайку і подписывайтесь. Пока-пока.